з вачэй маіх, Езус слёзы мне выцер. Не хвалюйся, сказаў ён мне, я заўсёды з табой. Кінуў позірк на грэшны свет, што загублены цемрай, поўны смутку казаў так мне, споўні просьбу маю. Людзям всім раскажы, што я назаўжды палюбіў іх, хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. Людзям всім раскажы, што я назаўжды палюбіў іх, хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. В страшных муках жыццё аддаў за людзей на Галгофе, каб усе вечна жыць маглі, ты прыняў келіх свой. Не забуду хвіліны той, як спаткаў мяне Езус. Я не бачыў, я быў сляпы, вочы мне ён адкрыў. Людзям всім раскажы, што я назаўжды палюбіў іх, хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. Людзям усім раскажы, што я назаўжды палюбіў іх, хай шукаюць маіх дарог, бо заўсёды чакаю. Бо так полюбіў свет Бог, што даў Сына адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не згінуў, але ж меў жыццё ў вяках. Жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Пра цябе гаворыць сэрца маё. Шукайце майго аблічча, я буду шукаць аблічча твайго, Пане, не хавай ад мяне аблічча свайго. Гэтымі словамі з 27-га псальму распачынаем сённяшнюю літургію святой імшы. Уже другую нядзелю Великага посту распачынаем. Напэўна, не так даўно быў папялец, і мінулы тыдзень, мінулая нядзеля. Бачым, час хутка мінае, таму яшчэ раз заклікаю для таго, каб мы скарысталіся як наймага паўней з того вялікага дару, які Пан Бог нам дае, менавіта ў часе, а можна сказаць, час Великага посту. Хай наша сённяшняя малітва будзе таксама даспадобы Богу, але і перш за ўсё для тых душ, якія адышлі з гэтага свету, ці за жывых, з якіх молімся,
аб малітве, памяці, якой прыйшлі сёння ў гэту святыню. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Александра Барташевіча ў 9-ю гадавіну. Прызнаемся ў нашых правінах і грахах. Спавядаюся Богу Усемагутнаму. И вам, браты и сестры, что Зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. занедбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Боже, Ты наказал нам слухать Твоего умилованного Сына. Оживляй, просим, нашу веру Твоим словом, каб, очистивши зрок духовным, мы могли тешиться с узираннем Твоей славы, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Быття. У те дні Бог вывел Абрагама вонки и сказал ему: «Погляди на небо и полечи зорки, коли ты сможешь полечить их». И сказал ему: «Таким великим будет твое потомство». Абрам поверил Пану, и он злічыў ему гэта як праведность. И сказал ему: «Я Пан, які вывел тебе з Ура Халдейского, каб дать тебе землю гэтую во владание». И он сказал: «Пане Боже, як я познаю, что буду спадкаемцем яе?» Пан отказал ему: «Возьми для мяне трохгадовую яловицу, трохгадовую козу, трохгадовага барана, голубку и молодого голуба». Ён узял для яго ўсё гэта і рассек іх пополам і паклаў одну частку насупраць другой. Толькі птушак не рассек. І пачалі злятацца да мяса драпежныя птушкі. Але Абрам адганяў іх. Як заходзіла сонца, моцны сон апанаваў Абрама. І вось ахапіў яго жах і вялікая цемра. Калі зайшло сонца, настала глыбокая цемра. І вось дым, быццам з печы, і полымя агню прыйшло паміж рассечанымі жывёламі. У той дзень заключыў Пан запавет Абрамам, сказаўшы: «Потомству твою даю гэтую зямлю ад ракі егіпецкай ажно да вялікай ракі Еўфрат». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Пан мое святло и мое збавление, Пан мое святло и мое збавление, Пан мое святло и мое збавление, кого ж мне бояться? Пан ахова життя моего, кого ж мне полохаться? Пан мое святло и мое збавление. Почуй, Пане, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе каже мое сердце,
шукайте ягонага обличчя. Пан моё святло и мое збавление. Буду шукать Твоего обличчя, Пане, не ховай от меня своего твару. Слуги своего не откидай у гневе. Ты моя допомога, не покидай меня. Пан мое святло и мое збавление. Веру, что бачу добрыню Пана в краине живых. Сподівайся на Пана, будь мужним, нехай умацується серце твоє, сподівайся на Пана. Пан моє святло і моє збавлення. Читання послання святого апостола Павла до Филиппянов. Наследуйте мяне, браты, і глядзіце на тых, хто паступае паводле ўзору, які маеце у нас. Бо многія, пра каго часта казаў вам, а цяпер нават з плачам кажу, паступаюць, як ворагі крыжа Христовага. Іхні канец – пагібель, іхні бок – чэрава, і слава іх у сораме іхнім. Яны думаюць пра зямное, а наша айчына знаходзіцца ў нябёсах, адкуль мы чакаем ізбаўцу, Пана Езуса Христа, які пераменіць нашае прыніжэнне цела ў падабенства свайго праслаўлёнага, цела праз дзеянне моцы, якой ён можа падпарадкаваць сабе ўсё. Таму, мае браты умілаваныя, па якіх сумую радасць і вянец мой, так трывайце ў Панну. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. З облака светлага пачуўся голас Айца. Гэта Сын мой умілаваны, Яго слухайце. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. З Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус узяў з сабою Пятра, Яна і Якуба і ўзышоў на гару памаліцца. А калі ён маліўся, выгляд твару ягоннага перамяніўся, і вопратка ягонная стала бліскуча белай. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Майсей і Ілля. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягонны адыход, які ён павінен здзейсніць у Єрусаліме. Пётр і тыя, хто быў разам з імі, былі змораныя сном. Калі ж абудзіліся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі разам з ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Паставім 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». Не ведаў ён, што казаў. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх, і спалохаліся яны, калі ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». І калі гучаў гэты голас, Езус апынуўся адзін. І маўчалі яны, і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Паважаныя браты і сёстры, мы сёння чуем прыгожы фрагмент Євангелля, і ў пэўным сэнсе ён датычыць таксама кожнага з нас, бо Езус бярэ з сабой 3 сваіх вучняў, 3 апосталаў. 2 браты, Ян і Якуб і Пётр.
Рэшта застаецца пад гарою. Яны будуць там чакаць на іх. Я памятаю, трошачкі так дзівіўся, чаму вось менавіта гэтыя 3 апосталы. Чаму ён Юду Іскарыоты не ўзяў бы, які бы, можа бы, бачыўшы гэта, як бы інакш бы сябе вёў. Чаму не ўзяў, напрыклад, Мацвея апостала, Андрэя? Чаму менавіта вось гэтых 3 вучняў? Яны, канешне, у гісторыі збаўлення, у гісторыі Бібліі пакінулі велізарны след, бо мы маем Пятровае Евангелие, які евангеліст Лука нам пакінуў. Маем таксама 2 пасланні ад Пятра. Маем таксама Евангелие ад Яна і таксама пасланні ад Яна, евангеліста апостала. Ну і маем таксама вельмі, хоць каротенька, але вельмі прыгожае пасланне ад Якуба. Маем каротенькае ад Юды, не той Юда, правда, які Іскарыота, ад Юда Тадэвуша. Потом, напэўна, Павел апостол, які яшчэ тады быў не з Езусам, які яшчэ ў гэты момант быў верным вучнем Старога Запавету. І калі так аналізаваў, бо для мяне было незразумела выбар Езуса гэтых 3, а потым, калі вось так аналізуючы Евангелля, прыйшоў да высновы, што менавіта цяпер Пётр, Ян і Якуб перажывалі крызіс веры. Яны перажывалі. Яны перажывалі крызіс, бо чулі ад Езуса, хоць і усе 12 чулі, што Езус сказаў, што будзе замучаны, выдадзены ў рукі грэшнікаў, язычнікаў, што будзе цярпець, завешаны на крыжы, забіты, але на 3-й дзень уваскрэсне. І гэта вучняў, канешне, пагружала ў пэўную такую, можа, не толькі дэпрэсію, сколькі ў пэўную неўпэўненасць заўтрашняга дня, незразумення таго, чаму так павінна адбыцца. І вось гэтыя 3 вучня, яны патрабавалі, ім было неабходна апынуцца з Езусам там, на гэтай гары. Бо ці без іх, чи з імі, чи з усімі 12 вучнямі, гэта пераменне не адбылося бы. Толькі Езус менавіта бярэ тых, якія цяпер найбольш патрабавалі такой успамогі. Бо гэтыя вучні былі вельмі блізка Езуса, бо Якуб і Ян гэта былі таксама родственнікамі пана Езуса. І Пётр, ведаем, якога Езус абірае на галаву касцёла, які неўзабаве паўстане, якога называе скалой, на якой будуе свой касцёл. Яны былі больш, быць можа, дзякуючы сваім нейкім такім рысам характара, больш звязаны з Езусам. Цяжка сказаць, што хто-то быў менш, але ў усялякім разе здаецца, што яны былі такі найбольш актыўныя. Нездарма, што Яна і Якуба таксама называюць сынамі грому. Яны былі такія досыць таксама энергічныя. І вось Езус іх бярэ з сабою на гару, каб памаліцца. Гэта павінна быць проста малітва. Гара для габрэяў гэта быў сімвал прысутнасці Бога, месца, дзе Бог асаблівым чынам даецца пазнацца. Бо паглядзім таксама на гісторыю Старога Запавету, то шматлікія важныя падзеі ў жыцці народу адбываліся менавіта на гары. І яны ўзыходзяць, і мы чуем, што Езус распачаў маліцца, і ў нейкім моманце выгляд ягонага твару перамяняецца. Вопратка становіцца бліскуча белая, і вось яны ўжо бачаць Маісея і Іллю, які з Езусам размаўляюць. Яны з'явіліся, як кажа нам евангеліст, у славе і казалі пра будучыя падзеі, пра адыход Езуса, які павінен быў здзейсніцца ў Єрусаліме. Але дзіўная сітуацыя, што Пётр і тыя, хто быў разам з ім, інакш кажучы, Ян і Якуб, былі змораныя сном. Яны заснулі у гэты момант. Невядома, як хутка не заснулі. Ці заснулі они ў момант, калі ўжо была гэта з'ява 2 патрыярхаў Старога Запавету, ці ўсё ж такі, пакуль Езус маліўся без нейкіх спецэфектаў, і яны паснулі. Цяжка так сказаць адназначна. Праўдападобна, што яны маглі заснуць у момант, калі Езус яшчэ маліўся, калі не было нейкіх такіх праяўленняў
пра які мы чуем у Евангеллі, бо, напэўна, тады б не спалі. Але сон, ён вельмі падобны таго сну, які будзе таксама у садзе Гецэмані. Калі Езус перад сваім схапленнем у гэтым садзе прасіў таксама менавіта гэтых 3 сваіх вучняў, каб яны трывалі на малітве. І памятаем, падвойчы вяртаўся да іх, бо адыходзіў трошкі далей, каб памаліцца, вяртаючыся, заставаў іх спяшчымі, якія адпачывалі. Сон у пэўным сэнсе ён з'яўляецца такім праяўленнем, я не кажу сон наш, кожнага з нас, але менавіта ў Евангелі з'яўляецца такім праяўленнем такога бяссілля. Мы вельмі часта ў сон уцякаем тады, калі нам кепска. Як гавараць, што чалавек хворы, як заснуў, ну то добра, будзе хутчэй паправіцца. То есть сон у гэтым выпадку ён быў такім трошачкі як бы адлюстраваннем стану духоўнага гэтых вучняў у гэты момант. Яны спалі. Лягчэй было пайсці ў такое як бы забвенне, ў такой сон, чуючы аб тым, што маюцца быць падзеі, якія яны не разлічвалі і якія, па-чалавечы кажучы, будуць вельмі трагічнымі. І таму гэты сон, які змарыў цяпер гэтых 3 вучняў, ён з'яўляецца знакавым. І мы чуем далей, што менавіта, калі яны абудзіліся, убачылі славу яго і 2 мужоў, якія стаялі разам з ім. Убачылі гэты момант перамянення пана Езуса. Глядзелі на гэта. Абудзіліся, з якой прычыны не ведаем, напэўна, прадбачнасць Божая, бо павінны былі на гэта таксама ўбачыць, перажыць, бо гэта было для іх велізарным узмацненнем іх веры. І калі яны адыходзілі адтуль, калі ўсё скончылася, то Пётр сказаў Езусу, і ўжо пастфактум, пасля ўсіх гэтых падзеяў, і звяртаецца да Езуса прасова настаўнік. Мы ведаем з вамі, што Езуса вучні ўжо на гэтым этапе прабывання з Месіі называлі панам. Звярталіся да яго пане. Тады, калі мы чуем, што хто-то з вучняў звяртаецца да Езуса настаўнік, гэта або пачатак Евангелія, пачатак дзейнасці пана Езуса, тады называлі яго раббі, настаўнік, так называлі ўсіх такіх вось усіх людзей, якія вучылі закону Божаму, або тады, калі у пэўным сэнсе перажывалі крызіс бачання, разумення Езуса. Гэтыя 3 вучняў, яны цяпер перажываюць крызіс разумення Езуса. Слухайцеся, мы таксама, кожны з нас павінен прайсці, пройдзе, если хто прагне ісці за Езусам, мы будзем таксама праходзіць крызіс пазнання Езуса, крызіс бачання Езуса. Бо, ведаеце, если у мяне сёння маю 40, 50, 60, 70 гадоў, і я заўсёды на працягу ўсіх гэтых гадоў, калі памятаю сябе, малюся, хожу до касцёла, если у мяне ніколі не адбылося, што я не разумею Езуса, што я расчараваўся ці зразумеў, што Езус не такі, як я меркаваў, то гэта значыць, што мы ў спячцы. Если у меня не было расчаравання ў разуменні, у вобразе Езуса, гэта значыць, што я ў спячцы. Таму што калі мы знаёмімся з Езусам, то мы открываем что-то такое новое, свежее, што нават мы сабе не маглі уяўляць, а што вельмі часта змяняе ввогуле ўвесь мой вобраз, які я сабе нашу. Ведаеце, это як хлопец з дзяўчынай, пазнаёміліся, сужаны, ражаны, красивы, прикольны, класны, праз год уже то не то, то не сё, правда, храпіць, жарку лишний раз залезе. Жонка тоже, оказывается, что без макияжа не тая зусім, за кого замуж выходила, женился. Гэта праз нейкі час. І мусім неяк згадзіцца, што моя жонка ўсё ж таки, калі там все это падмалёвана, яна ввогуле суперзвезда, калі не падмалёвана, яшчэ лепей выглядае. І можам, так і кажуць, выходзілі за одну, аказалася другая. Это так жартам, але так ёсць. Гэта мы нават на людскім узроўні, пазнаючы адзін аднаго, мы цэлы час адкрываем у другім чалавеку што-то новае.
А потым прыйдзе нейкае выпрабаванне, і мы ў выпрабаванні кажам, ну насамрэч, вось гэты чалавек, ён вытрываў, да, у нейкіх справах маіх цяжкіх, як Высоцкі спяваў, да, хочаш пазнаць друга, возьми з сабой в горы, ну і памятаем, напэўна, гэту прыгожую песню, да, ну гані яго, если все-таки ён там, як кажу, дрогнуў. Мы пазнаем, мы можам быць заўрочаныя за чалавекам з прычыны нейкіх якасцяў, якіх цяпер назіраем, але не бачым чаго-то, што насамрэч перакрэслівае ўсе гэтыя добрыя якасці, або наадварот, можам на чалавека глядзець неяк трошачкі так з прызрэннем, з нейкіх прычынаў, але потым пазнаючы, аказваецца, што гэта суперскі чалавек. То з Богам, да, тым больш, бо яшчэ з чалавекам то мы можам, як кажуць, ну так лёгка пазваніць, паразмаўляць па тэлефоне, сустрэцца і нават нейкія супольныя праекты рэалізаваць ці пабыць разам у розных абставінах. З Богам трошачкі інакш. Мы як бы пастаянна з ім, ён з намі, можа так лепей сказаць, а мы вельмі часта ад яго хаваемся, як Адам і Ева у садзе райскім пасля таго, як папоўнілі грэх. Ну, бо калі мы грэшым, то не Бог уцякае ад нас, толькі мы ад яго хаваемся. Ну, такая праўда. Мы так прызвычаіліся, што зграшылі, і Бог усё, і як кажуць, і зліняў. Не, я зграшыў, і я схаваўся. Ось. І як у мяне 10 грахоў, ну, то я схаваўся, як кажуць, на 10 этажэй пад зямлю. І баюся, каб толькі Бог мяне не ўбачыў, не сустрэў, не загаварыў са мною. Усё ў Бібліі ёсць, правда, няма чаго выдумляць, можна пачытаць падзеі Адама і Евы. І вось здраджаецца, да, Пётр, ён называе Езуса настаўнік, добра нам тут быць, паставім 3 шатры, табе, Маісею і Іллі. Ну, так ведаеце, такая трошачкі недарэчнасць, бо, па-першае, ўжо ўсё скончылася, яны зніклі. Пётр як бы трошачкі так са спазненнем, можа трошкі хочачы рэабілітавацца, што вось, ну, мы тут заснулі, спалі, потом сядзелі, можа, глядзелі адчыннымі вочамі, не разумелі, што адбываецца, але Пётр гэта ўсё-такі халерык, яму трэба нейкая дзейнасць, ён хоча, ён прагне быць палезным, ён хоча што-то зрабіць, ён хоча нейкім чынам заяснець, ну і звяртаецца і кажа, да, і чуем прыгожы момант, вельмі прыгожы, он настолькі педагагічны, настолькі Бог прыгожы педагог, што калі яшчэ Пётр Езусу кажа гэтыя словы, бо мы чуем, што ён не ведаў, што казаць. Так евангеліст кажа, што Пётр не ведаў, што казаў. Казаў тое, што, вось, здаецца, было дарэчным, аказалася недарэчнасцю, ну але што ж зробіш? І калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх. І гэта такі цікавы момант. Мы патрабуем асаблівым чынам у Вялікім посце, каб нас агарнула такое воблака. Што значыць воблака? Ну, можа, хто быў у гарах, або нават калі такі добры туман спускаецца на землю, калі ты ідзеш і можаш не бачыць, ну, далёка, сколькі там, можа, 10-15 метраў бачання, асабліва тыя, хто ездзіць машынай, то мы разумеем, правда, як часамі бывае густы туман. І, ведаеце, тады як бы вочы нашы, яны трошачкі, ну, як бы адпачываюць. Яны перад гэтым бачылі з'явіўшыхся Іллю і Маісея. Яны глядзелі на Езуса, адзенне якога стала бліскуча белым. А цяпер прыйшоў момант, калі не павінны паслухаць. Паглядзіце, як мы сёння, бо так, ведаеце, каб зрабіць такі эксперымент, закончыцца святая імша, потым узяць, так стаць перад выхадам з касцёла і пытацца, аб чым сёння было Евангелле, альбо аб чым сёння было першае чытанне. То, ну, можа, яшчэ пра Евангелле, то што-то ўспомнім, бо тут яшчэ ксёндз пару дзесяткаў хвілін пра гэта кажа, а ўжо пра першае чытанне, альбо які сёння быў рэфрэн у псальме, ну, наверное, ўжо будзе цяжка нам успомніць. І таму гэтакая воблака духоўная, яна нам вельмі патрэбная сёння. Каб мы трошачкі, як бы, наш слух узмоцнілі, каб мы навучыліся менавіта слухаць Бога. Бо тое, што зараз за хвілінку адбудзецца з вучнямі, то гэта будзе менавіта слуханне Бога, які аб'явіцца, і мы чуем далей, яны спалохаліся, калі ўвайшлі ў гэта воблака, ну, вядома, што-то адбываецца незразумелае,
нам цяжка, калі мы губляем кантроль, праўда, калі мы не бачым, калі не можам, гэта гара, гэта могуць быць якія-то камні, скалы, ты стаіш, ты не ведаеш, як куды ісці, таму што можна, пабіцца, упасць, разбіцца, ўсё што угодно, гэта горы, это, праўда, не дзесьці там на аўтастрадзе мы стаім, знаем, што можа ісці роўненька, хаця пад ногі глядзі, то дойдзеш. Яны як былі пазбаўлены улады поўнасцю, яны пазбавіліся бачання, і тады, калі чалавек пазбаўляецца магчымасці бачыць, то вельмі добра працуюць вушы. Если кто-нибудь сабе закрые вочы, і так доўга не будзе адкрываць, то зразумеем, што у нас распачынаецца такая канцэнтрацыя на тым, што мы чуем, бо слых бярэ на сябе тады больш функцыял кантролю, распазнавання таго, што адбываецца. І вось менавіта з воблака пачуўся голас, які казаў: гэта сын мой выбраны, яго слухайце. То есть вучні павінны былі фактычна пачуць з вуснаў Бога, з айца, словы простыя. Словы простыя, гэта сын мой выбраны, яго слухайце. Усё. Паглядзіце, пару слоў. Не трэба было спускацца нейкаму анёлу і даказваць Пятру, Яну, Якубу, што ён той месія, якога вы чакаеце, што ён насамрэч сын Божы. Пасля гэтых падзеяў Якуб, Ян і Пётр ужо не будуць мець такія праблемы з прыняццем таго, што Езус кажа. Але, даражэнькі, мы таксама будзем, кожны з нас, праходзіць такі момант, калі мы не будзем разумець Бога і не будзем згаджацца з тым, што ў маім жыцці адбываецца. Бо цяжка згадзіцца на тое, што будзе хвароба. Цяжка згадзіцца на тое, што будзе крыж. Цяжка згадзіцца на тое, што ў мяне чаго-то не будзе таго, што я хачу мець. Цяжка згадзіцца, калі ў мяне ёсць 50 тысяч еўра ў кішэні, што я стануся без гэтых грашэй. Цяжка згадзіцца на тое, што што-то станецца дрэннага, кепскага, праўда, і мы не хочам гэта. Гэта ўсё наша естество чалавечае гэтаму моцна супраціўляюцца, гэта лагічна. І апосталы, якія чулі з вуснаў Езуса, што так станецца з ім, з адной стараны маглі б казаць: гэта ён, мы то ж знаем, ён не кажа, што такое станецца. Але яны былі настолькі з ім ужо паяднаны ўнутрыне, настолькі ўжо спляліся з Езусам, што гэта таксама ўспрымалі як штосьці сваё. І цяпер глядзіце, если мы перажываем у жыцці нейкі крыж, можна лепей так сказаць, нейкае нават, можа не крыж, нават нейкія кепскія справы, нейкае зло. Если мы перажываем нейкую хваробу, нейкую згубу, што-то кепскае, што-то дрэннае, што Езус не взяў і не забраў вось так, не абараніў нас ад гэтага, бо вельмі часта гэта таксама наступствы маіх выбараў, кепскіх выбараў у жыцці, пажынання таго, што было пасеяна нейкі час таму назад. То тады, будучы паяднаныя з Езусам, мы разумеем, што ён добра і дакладна ведае, што мы перажываем, а праз гэта маем упэўненасць, што несучы з ім наш уласны крыж, ці гэта ярмо, бо ярмо гэта нічога добрага, але пан Езус, памятаеце, кажа, што крыж мой будзе лёгкі, а ярмо салодкае, той, хто ідзе з ім. То мы тада праходзім усе гэтыя этапы, праблемныя, цяжкія ў нашым жыцці, з вялікім шансам, а нават можна сказаць, з упэўненасцю ўзмацнення маёй веры, але таксама і выхада з гэтых цяжкіх сітуацый пераможцам, а не чалавекам загубленым, параненым і ўвогуле, можна сказаць, жывым трупам, як вельмі часта гэтыя беды, праблемы з нас робяць. То есть наступныя ўсе падзеі, а яны ўжо будуць драматычныя ў жыцці Езуса і вучняў, гэтыя падзеі змогуць прайсці ўжо інакш. Яны разбягуцца, будуць дзесьці паоддаль стаяць пад крыжом, апрача Яна з Марыяй, з мамай стануць пад крыжом. Рэшта будзе дзе-то здалёк прыглядацца. Яны яшчэ Пётр адрачэцца патройчы ад Езуса. Усё гэта будзе. Але гэта будзе так ці інакш пройдзена разам з Езусам. І калі яны мелі свае корані ў Езусе, то яны это пройдуць.
Бо пам'ятаємо, Петр убачив обличчя Єсуса, якого виводили з цієї наради, високої ради, поглядели, сустрелися гэтай позірки, і ён убачив, що позірк Єсуса вийшов, горка заплакав. Але ён быў закарэнёны ў Езусе. І гэтыя цяжкія моманты, і потым свае ўжо падзеі ў жыцці, як апостола Пятра, ён будзе перажываць зусім інакш. А Юда, які не быў закарэнёны ў Езусе, які таксама пайшоў, нібы кінуў гэтыя грошы, вярнуў, правда, 30 срэбнікаў, нібы заплакаў, але не маючы на чым апёрціся, на кім апёрціся, бо ніколі з Езусам адносінаў не пабудаваў, пайшоў і павесіўся. Вось гэта розніца, якую нам дае магчымасць менавіта быць з Богам, прыняць Яго. Але я кажу, нам патрэбна і воблака, якое нас пазбавіць зроку, нам патрэбная гара, дзе мы будзем з Езусам, і дзе, можа, заспімся і будзем спаць, і трэба будзе што-то сталася, каб нас нешта абудзіла, і мы нешта распачалі бачыць і разумець. Усё гэта будзе патрэбна. І маўчалі яны ў тыя дні, нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Марк Евангеліст апісвае гэтай падзеі, што Езус сказаў, каб яны нікому нічога не казалі, ажно ён уваскрэсне. Гэта быў дар для гэтых вучняў. Яны прайшлі гэтай рэкалекцыі. Яны былі, можа, каротенькія, ну бо гэта сколькі там часу магло гэтай падзеі быць, можа, дзень, можа, два, мы не ведаем на гэтай гары, сколькі Езус маліўся. Але это былі інтэнсіўныя рэкалекцыі. Яны зышлі адтуль ужо другімі людзьмі. Браты і сёстры, час Вялікага посту – гэта вось менавіта час, калі мы можам насамрэч так добра скарыстацца з гэта святога часу, каб выйсці вось менавіта з гары нашых праблем, бедаў, сустрэўшыся з Езусам, сустрэўшыся з Богам, адмененымі і ўзмоцненымі. І кожнаму з нас менавіта гэтага жадаю. Бо інакш тады губляе сэнс пост, нашай пятніцы, пашчэнні, усе нашы набажэнствы, якія мы з прызвычаення можам прыходзіць, і песні жальбы, і крыжовы шлях, это ўсё прыгожа, але гэта вось менавіта такі моманты сустрэчы асаблівым чынам. І тады, калі будзе мяне менавіта на тым крыжовым шляху што-то дзесьці ўнутры запаляцца, загарацца, гэта будзе прыгожыя такія сведчанні таго, што я распачынаю інакш глядзець на сябе, глядзець на Бога, глядзець на сваю веру, адносіцца інакш да сакраментаў. І гэта ёсць аднаўленне, асвяжэнне веры, якую мы таксама атрымалі ад нашых бацькоў, але якую павінны ўзмоцніць і аднавіць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Бога святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага і нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас. Пры Понскім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвалу, які прамаўляў праз прарокаў. Міру адзіны, святы, каталіцкі, апостольскі касцёл, і хрост. Да Бога, які сваёю любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю, знясём пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім.
Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён, Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам, Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі унутрэнні спакой, Цябе просім. Молімся за памерлых, асаблівым чынам за Аляксандра Барташевіча, таксама за тых, якім найбольш патрэбная наша малітва, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю, Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы ўмелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі на шляху да хрысціянскай дасканаласці, Цябе просім. Пачуй, Божа, нашыя малітвы, учыні, каб мы напоўнены Тваімі дарамі, з чыстым сэрцам Табе служылі, праз Хрыста, Пана нашага. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеялся. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеялся. Добрых ласкаў узмацняй, грешным покаяние дай. Добрых ласкай узмацняй, грешным покаяние дай. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеялся. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Божа, шчыра просім Цябе, няхай гэтая ахвяра ачысціць нас ад правінаў і асвяціць душы і целы Тваіх верных, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у велікодных святах праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоїм. Гору серцы. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказваў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму за анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці.
Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасваў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб Аляксандру, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просім Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам.
Просим, не сважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его с упокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягонную. Я не варты, каб ты пришел до меня. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый мяне забери мою темру, огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом, огорни мяне, каб як ты стаўся хлебом, поблагослови, як хлеб подели, паміж тымі, хто прагне, поблагослови, як хлеб подели, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый мяне у белой гостии, забери мою темру. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй и надею пошли. Молимся. Милосердный Ойче, принявши найсвятейший сакрамент, дякуем Тебе за тое, что на земле даешь удел житті небесным, праз Христа Пана нашего. Амен. Паслухаем парафіяльную аб'яву. Сёння другая нядзеля Вялікага посту. Нагадваем, што набажэнства крыжовага шляху кожную пятніцу пасля ранішняй і пасля вячэрняй святой імшы
Крыжовы шлях для дзяцей у суботу ў 16 гадзін. Кожную сераду пасля ранішняй і вячэрняй імшы, а таксама кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10 гадзін набажэнства песні жальбы. У гэтую сераду песняў жальбы не будзе, паколькі будзем адзначаць урачыстасць святога Юзафа. Рэкалекцыі 2, 3 і 4 красавіка. За ўдзел у рэкалекцыях, набажэнствах песні жальбы і крыжовым шляху можна атрымаць поўны адпуск на звычайных умовах. Захвочым у часе Вялікага посту паклапаціцца пра нашых хворых, каб яны маглі прыступіць да споведзі, да святой камуніі. Можна запісаць адрасы хворых у канцылярыі на гэты чацвер. У сераду адзначаем урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая урачыстасць. Мы павінны ўстрымацца ад цяжкай працы і ўдзельнічаць у святой імшы. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 8, 10 і 18 гадзін. Асаблівым чынам гэты дзень молімся за айцоў і за ўсіх мужчын. Таксама гэты дзень адпуст у Солах, там святая імша ў 12 гадзін. У чацвер святая гадзіна адарацыі Найсвяцейшага сакраменту з 23:00 да поўначы. Наступную нядзелю святая імша ў 14 гадзін у капліцы ў Гародніках. Сёння чарговая катэхеза, падрыхтоўка да сакраменту бежмавання для дарослых. У наступную нядзелю будзем адзначаць нацыянальны дзень Карытас. Ахвяры, сабраныя падчас святой імшы, будуць скіраваныя на патрэбы гэтай дабрачыннай арганізацыі. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Таксама ёсць адна яшчэ такая просьба, дарагія браты і сёстры, распачалася вясна, ўсё пачынае зелянець, і вельмі хацелася б, каб і пляц перад нашым касцёлам пазелянеў, каб вырасла трава, але калі там будуць кожную нядзелю стаяць аўтамабілі, то гэтага ніколі не здарыцца. Таму вялікая просьба тут на тэрыторыі касцёла аўтамабілі не ставіць, а ставіць там дзесьці ў горадзе і трошкі прайсціся пешу. Калі трэба чалавека чы старэйшага, чы хворага бліжэй падвесці, то можна заехаць, прывесці хоць пад парог, а потом аўтамабіль адагнаць дзесьці паставіць за тэрыторыяй касцёла. Бо распачалася вясна, і зараз там будзе проста балота і пустыр, замест таго, каб была прыгожая трава. Таму вялікая просьба аўтамабілі тут не ставіць. Вароты таксама зачынім нас наступнай нядзелі, гэтыя, которые другія вароты меншыя, чорныя. Вось, і будуць толькі гэтыя адчыненыя цэнтральныя. Дзякуй за зразумеласць. На мінулым тыдні адышлі пана нашыя парафіяне Галіна Осцік, 67 гадоў, Віктор Яжевіч, 84 гады і Францішак Асінскі, 73 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым на распачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся аб плённым перажыванні перыяду Вялікага посту і рэкалекцыі, а таксама аб пабожным святкаванні Вялікадня для ўсёй нашай парафіі. Памолімся таксама за папу Францішка, аб ласцы хутчэйшага выздараўлення і в усіх патрэбных ласках для яго. Твоей обороне аддаемся, святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, молися за нас. Мария Пани Ясногорская, молися за нас. Мария Пани Ясногорская. Молися за нас. Жадаем всім плённага і пабожнага перажывання сённяшняй нядзелі, таксама новага тыдні. На гэты тыдзень прымем цяпер Божае благословленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ты за нас терпел от ранов, Иисус Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от ранов, Иисус Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел
Aniel Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.